У эфіры «Тэатр перад мікрафонам». Шаноўныя сябры, паслухайце радыёспектакль «Паралюш» паводле аднайменнай п'есы Анатоля Андруховіча. Выканаўцы: народны артыст Беларусі Віктар Лебедзеў, заслужаныя артысты рэспублікі Віктар Манаеў і Сяргей Журавель, артысты Аляксандр Ждановіч, Раіса Астрадзінава, Сяргей Кулікоўскі, Уладзімір Корпус, Аляксандр Курловіч, Юрый Кухаронак, Кацярына Доўнар. Рэжысёр Зінаіда Паўлоўская, гукарэжысёр Ларыса Гаршунова. Год запісу 1992. Ты думай, як ходзіш, пудзіла. Пудзіла, два, тры, ну. Тры пуста. Аддупліўся. А, тьфу, дьявол. Трясутся руки, каб на их домино не взять. Не барака ты, Фантик. Як яшчэ лыжку трымаеш? А ён, Ліда, не закусвае. П'е і запівае. Сяржант Цепела, ці няпраўду я калі кажу, так? а? Я, Грык, павесіў бы на краме шыльду. Той, хто п'е ці дае піць іншаму, злачынца. Па-твойму, так усіх гандляроў на лаву падсудных. Ай, гандляр, што камар. Дзе сядзіць, там і п'е. А мы, дзед Фядоць, гандляроў не паважаем. Аднак антимагазинщицу кісу нашу чакаем, як прышэсце Хрыста. Балота без чорта не будзе, з'явіцца ваша Анця, з'явіцца. А ў горадзе увогуле цікавей жыць. І зарабіць заўжды можна. Па тры грошыкі ў дзень. Куды хочаш, туды і дзень. Ага, у горадзе. Навошта ж ты у вёску з'явіўся? Ой, ну як навошта? Тут маці, радня, тут моя. Ой, няшчасная маці. Няшчасная вёска. Падабалася мне ў магазине падрабляць, разумееш? А ноччу гэтай ліпы сніліся, чуеце, як пахне? Зуброўка, белавежская, рыжскі бальзам, стары таль. Прыгадаў застольны час мацеры тваёй агурок. Я ўсё думаю, чаму ў нас гэтак ліпай пагарджаюць, а? Усюды, дзе падман ліпа, у справаздачах, у статыстычных звестках, у планах, у жыцці нашым ліпа адна толькі ліпа. Селяніна Ай. тваю макаўку заўжды як ліпку абдзіралі. А ліпа дрэва мяккае, ага, паслухмянае. Ай, а бывала колі селяніна і адзявала, і лячыла, ўсё ліпа, ліпа. Лёгка з ліпы кару спусціць, паказаць першароднае. Вось і навучыліся горы кіраўнікі. Пуста. Прабачце, плеўку здзіраць, на пяску замкі будаваць, выдаваць чорнае за белае. Ай. Калі мяне яшчэ крыху дагледзець, я і пра каханне магу пагаварыць. А што, Ліда? Пойдзем у скокі вечарам, а? Ну, хадзі сюды, ну, а ты моя кіса моя. Хоць бы паваліўся ухажор, тьфу. І яго брытва не бярэ. Хочаш, Фантик, скажу рэцэпт, каб абмякла. А што? А што можа змякчыць? Свежы каравяк на ноч прыкладвай. А ну, сержант, покажи прием, я грибу этому кныру колгасному ребры перелечу, ну! а! Ой, яшчэ, барані Божа, сам рассыплешся. Тихо, тихо, тихо. Яму не да тваіх прыёмаў. Жаніцца хлопец хоча, а? А што? І жаніўся. А, мяне з дзядулем Феадоцікам за сватоў бяры. А што? Гэты спектакль паставім, нікому сука не пусцім. Сержант, покажи прием! Чапіся, Нэмза. Слухай, слухай, яго раззлаваць трэба. Ён зараз увесь свет гатовы абняць, а ты прыём. Да ён не ўмее, далібог не ўмее! Слухай, ідзі прынясі ад маці распіску, што не будзе праклінаць за паламаныя рабрыны. А? Як боязна! Ох, ох, ох! А, ну, ці моцна трымаешся на нагах, Васька, сержант, звольнены ў запас. А? О, блядь! Я ж папярэджваў. А яму як аб сцяну гарохам. І не дыхае. Ой, як сноп зваліўся. І Богу такі не трэба, і д'ябал не спакусіцца. Ай-яй-яй. Трэба асцярожна. Падымем, хлопцы, на стол паложым. Адсуньце ў бок даміно, ну. Адсунь даміно ў бок, ну. Трэба я. Так, бярэм за рукі, за ногі, ну. Ну, узялі. Хлопцы, цягніце, ну. Помянуть бы по славянскому звычаю, сябра. А, чакайце. Маці яго клыпае. Ой, забілі! Забілі! Майго сыночка забілі! Усю ночку Богу малілася, прасіла, каб вярнуў ён табе, сыночак, розум. Да, гэны адгараваў сваё. І мне здалося, што Божухна пачуў мае малітвы. Я ж свечачку паставіла, паабяцала, што кожны дзень буду ставіць, калі ты, сыночак, кінеш піць. Расход надта вялікі, вось і пачуў Гасподзь просьбу. Каб Гасподзь даў, каб на цябе сцежкі лебядою параслі. А? Ну, даўся ж гэты магазін табе. Каб яго пярун спаліў. Дарэмна вы так, цётухна. Былі мы ці не будзе нас, сюды не зарасце сцяжынка. А, лішні ён быў у вёсцы. Ой, што ты, дзеду, ну няма ў нас лішніх, не хапае людзей. А, такіх вось непрыкаяных хапае. Стойце, стойце, стойце. Гляньце вы на яго, а? А? Ажыў, курылка! Ажаніць яго трэба! Цётухна! Ой, Ну каму ён патрэбны такі гарод? Божухна, Уладыка нябесны, пакарай тых, хто прыдумаў гэтае зелле на згубу, на здзекі, на пакуты людзям. Не да Бога звяртайся, цётухна, не да Бога. Да закона супроць п'янства, Фантик. Чуеш? Уставай, хопіць адлёжвацца, гаротні! Ой, блин. Ой, ой, замутненне не. На тым свеце ой, пабываў. Каля веснічых самога архангела паціраўся. Дзялоў яго, хлопцы, процьма. І царга да яго, як у тым універмагу за чаравікамі. Не прабіцца, ну ей-богу, кажу, ну праўда кажу. Ну, хто вы? Сорам над недавумкам смяяцца. Сорам і грэх. Вялікі грэх, які Бог не даруе. Хадзем адсюль. Не пагарджай маім Не цярпеннем. чапіся ты ад мяне, не пайду я нікуды. Я за вас гадаў муку прыняў. Цяпер з вас за маё васкрэсенне па чарцы чэрці таўсматыя. Я брын вазьму. Да не, ты вяровачку можа даць табе на вяровачцы яго пацягне. Дзе? Дачакаемся, мужыкі, што бабы возьмуць і паб'юць нас. Вось збяруцца разам і адлупцуюць. Эх, адзін раз жывём, адзін раз у год сады цвітуць. Цвітуць, а, яны цвітуць, а. Хочацца нешта зрабіць такое. А ты на свінарнік ідзі, жонку падмяні. Туды я паспею. Паспею, у мяне выхадны. Ой, бач, працаўнік, у яго выхадны. Нябось у гаспадарцы ўсё на жонцы трымаецца. Ды я ў сям'і галава. А, галава два вухі. А, Хто ты? Ой. Свінар, а жонка депутатка, блин. Во, у кожную дзірку затычка. І ў народны кантроль, і ў жаночы савет, і ў вобласць. Быццам няма, акрамя яе. А карову даіць грыб, вячэру гатаваць грыб, на свінаферме грыб. Што ты войкаеш? Супакойся ты ўжо, супакойся. Ведаем жа мы. Ой, чуеце? У палацы зайгралі. На припевке. Як на свята музыка. А гэта сёння вечарам спектакль, прыходзьце. Вытанцоўваюць, як перад канцом свету. Ідзе абласны агляд мастацкай самадзейнасці, дазвол зверху спушчаны. А ты тут, сяржант? Хадзем хутчэй у палац. Лічы, што я цябе, Вікторыя, чакаў. Ісці ўдваіх весялей, ды яшчэ з такой прыгажуняй, культработнікам. Косы ім у рукі ды на луг, а яны вунь у спевы ідуць. Заўтра нядзельнік для ўсіх. О, вунь Сцёпа Недацёпа з сакратаркай Аля ідзе. Ён брыгадзір усё і пацвердзіць. Грамадзяне, усім паведамляю, заўтра нядзельнік па нарыхтоўцы кармоў. Усе дружна выйдзем на луг. Аля, запішы, калі ласка, хто тут прысутнічае. А у мяне трактар сапсаваўся, я рамантаваць буду. Пазбавім 13-й зарплаты, як тваё прозвішча? А что мое прозвище? Я птушка вольная, залетная. Устань, калі з табой брыгадзір размаўляе. Плевать я хотел на такое начальство, ты! На 15 сутак захацеў даўгавалосы. Ну, а- Участковаму паведамлю, складай О, пратакол. о, о. Сведкі ў нас ёсць, не адверціцца. А вы, пенсіянеры, як? А мы свое отпрацавалі. Нехай вон тыя, которые маладзейшыя. Ёсць і маладзейшыя. Ліда, напрыклад, што скажаш? Не пазірай на мяне гэтак, брыгадзір. Я наскрозь хворая. У мяне ціск, а хвароба гэта гіпербалічная. А ты, дзеду, як мабілізуючы фактар. А, мабілізуючы. О, каза, бачыш са мной? О, Матыльда, каза Матыльда, без нагляду я яе не кіну, о. І дзе ваша свядомасць, грамадзяне? Ніхто не жадае дапамагчы роднаму калгасу. Пазбаўлю ўсіх права на сенакос для ўласнай кароўкі. Всё. А пенсіянераў заносіць спісы штрафаваных. Не ўмець агітатар. Ці ж так з людзьмі гаварыць трэба. Матыльда, Матыльда, ты стой, стой, не упирайся, каб на цябе гвалціць. А можа, ты, Мірона, гарачкі спалохалася? А, мы вось тут лясы точым, а Мірон ужо ідзе на луг, мусіць працаваць. Здорово, мужики! Здорово, Мирон. Голова ёсць. Сена згрэбсці, скідаць у хлеў. На 2-3 гадзіны работы, ну, во, кладу синенькую на стол. Аж хрустит. Карысці сіненькай натурай давай. Во-во, я драть, зато бач, руки дрыжат. Ладно, стойте. А, ты Для практики. Я гатоў. Кажуць, цыган за кампанію задушыўся. І я з вамі. Пэўна, і мне справа знойдзецца. Ух ты, блин, притиснуть тебе добро, где твой диск денется? Ах ты моя Руся! Мірон Вікторыю з сабой гукнуў, яна з сяржантам у палац падалася. Кожнаму сваё. Один раз в год сады цветут. Один раз в год. Адшукаў такі парабкаў, на хутар павёў. Ай-яй-яй, ну пачакай, гарачка, ай, ды стой ты, Матыльда, ну куды ты імкнешся? Стой, Матыльда! Ай, шчыкотна, Сцёпа. Ты мне перашкаджаеш. А мне прыемна. Скажы, Аля, чаму пазбягаеш мяне? Шчасце тваё ходзіць побач. Ты маё шчасце. Гэта штосьці новенькае. Ай, я стаю на перакрыжаванні шляхоў. З табой я звязваю сваю будучыню. Адштурхнеш, і я кіну гэты цудоўны куток. Паеду. Куды вочы глядзяць, паеду далей адсюль, каб не бачыць жартаўлівага смеху ў тваіх вачах. Каб не чуць тваіх з'едлівых выхілак у мой адрас. Характар у мяне, Сцяпан, невыносны. Я змагу вытрымаць. Толькі я. Я такі цярплівы. Алё? Так, гэта прыёмная калгасы Замошча. Ды не прыемная, а прыёмная. А, дзяўчына, не сумнявайцеся, прыемная. І старшыня працуе сёння. Калі ласка, прыязджайце. З кім гэта ты так лагодна па тэлефоне? Бач, насцярожыўся. У мяне манера такая ветліва размаўляць. Дзень добры, Сцяпан. Дзень добры, Аля. О, герой нашага часу з'явіўся. Можна сказаць, адарвалі ад важных гаспадарчых спраў. І адарвалі. Я адзін, а вас тут гэтулькі, абібокаў. Палічыць, дык пальцаў на руках і нагах не хопіць. Чаго старшыня выклікаў, не ведаеш? Ведала б і то не сказала б. Выйдзі на хвілінку, Сцяпан. У мяне тут размова прадбачыцца. Ну, ты чаго такая? Якая такая? У халоднай вадзе выкупаная. Сам ты морж. Пагаманілі. А я думаў... Ты думаў? Ці можаш ты нешта думаць? У цябе ў галаве адзін твой калькулятар. Чалавека ты ўспрымаеш не як асобу, не як індывідуума, а як пакупніка. Быццам ён павінен у цябе нешта купіць, а ты яму прадаць. Хоць сумленне, хоць гонар, хоць кіло клубніц са свайго агароду. Абы з выгодай. Бач ты, як загаманіла. Хоць раз паслухай, ды не адкідывай, як на лічыльніках за непатрэбную адзінку. Я хачу быць сама сабой, хай з недахопамі, няхай смешнай, як Мельпамена. Ну, я ў вёсцы такіх не ведаю. Ты, божухна, не трэба дэманстраваць сваю недалёкасць. Ратуе цябе, што я яшчэ не адвярнулася і не здрадзіла сваёй звычцы лічыць не хто я, а з кім я. Толькі каханне можа напоўніць чалавека, узвысіць над штодзённай шэрасцю. Табе, Мірон, не хапае мяне. Без мяне ты прападзеш, згінеш. Разам мы сила. Два боты пара. Мяне не проста пакрыўдзіць. Ты рацыянальны эканаміст. Я асоба эстэтычнага камфорту. О. Ты набываеш, я расходую. Гэтаму навучыцца нельга. З гэтым можна толькі нарадзіцца. Расплюшчы вочы, Мірон. Паглядзі наўкола, як цікава людзі жывуць. А ты, цялятка на вяроўчыне, далей калка, на якім навязана, нічога не бачыш. Я кахаю цябе. Ты калі гэта прыдумала? Ці не на сваіх рэпетыцыях? Прыдумала? Мо і гэта прыдумала. Вось пісьмо, а ў ім прызнанне в каханні. Знаёмы почырк. Вядома, знаёмы. Твая фіфа гарадская пісала. Па любоўніку. Змоўкні! Я нікога не хачу слухаць. А ты не слухай, чытай. Ой, Хвядоцік. Хвіліначку, дзядуля, ты пачакай, пачакай. Ты што, кінь ты, Алянціна? Знайшла дзе абдымаць. Ты што, у мяне ж сям'я, дзіцячы. Як жа узорны сем'янін, анёл на колах. Шкада мне цябе, Мірон. І так уся вёска смяецца. Ты адзін нічога не бачыш і не ведаеш. Глянь ты, глянь. О, кот шкадливый, а? Ночи ему мало. От кому вороты дегтем треба мазать. Я табе, отставной козы барабанщик, гэтак зла. Ціха, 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 асцярожна. Парахня рассыплецца. Без гарачкі, хлопцы! Ай-яй-яй, Без гарачкі. Менавіта гарачка. Белая гарачка. Ты у мяне, казапас, дагаворышся. Ох, дагаворышся. Ціхонька, ціхонька, дзед, дзіцятка, прапусці да старшыні. Прашу цябе, птушаняткі ў мяне не кормленыя, зойдуцца ў гэтакай гарачыні. Жывы будуць твае пеўні, цётка Агрыпіна, не падохнуць. Тьфу, тьфу, тьфу! Нядобра гаворыш, чалавеча. Курачкі ў мяне, курачкі. Курачкі, курачкі. Стопроцентные инкубаторские певни. Ой. Галагуцкі, як на подбор. Ой. О, зараз кукарэкаць пачне. А ой, а я ж курачак купляла. Я, тетка, любую курицу распознаю. Ці не так, Аля? О. Яшчэ которая квахтаць пачне, я ведаю, чаго хоча. Так, вы, значыць, да старшыні. Што ж, просім, Ой, уваходзьце. Усе адразу. Во! Я першая, таварыш старшыня. Во, А я. ты, тетка, да мяне со сваёй птушкафермай. І кароўку прывяду, далібог прывяду. Карміць няма чым, сена не нарабілі. Яшчэ пачатак лета, наробіце сена. А я што, ці ж я горшая за іншых? Чаму мне брыгадзір не выдзеліў сенакосу? Агрыпіна і на буракі, Агрыпіна і на лён, а сена дзяліць дулю з маслам. Вот, кладу заяву. Во. Отпусти майго Івана, таварыш Бяспалы, дарагі наш старшыня, на заробкі. А чаму сам гаспадар не прыйшоў? Ой, ці чулі, людцы добрыя, знайшлі гаспадара. Во, ён на ферме гаспадар, а на селішчы прымак. От кабета. Муж усё жыццё працуе, сям'я на ім трымаецца. Ой. А як быў прымаком, так і застаўся. Ой, во сказаў, от чаго захацелі. Ён жа да мяне ў хату прыйшоў. Кума, дык Іван новую хату пабудаваў. Ад старой і парахні не засталося. Што ты тут таке? Пабудаваў, пабудаваў, пабудаваць пабудаваў. Аднак на маім селішчы, як ні круці, не гаспадар, Адным прымак. словам, прыйшлі гаспадара, з ім пагаманю. О, не ўжо, не ўжо, не, чаго не, таго не ведаю, твою гамонку не адпусціш. А ў майго Івана не хопіць характару на сваім настаяць. Цябе, Агрыпіна, цябе хоць на ўсё лета адпускаю. А, во як ты! Гарачку дык усё можна. Сена вазамі тралюе. Я скардзіцца ў раён паеду. Ай-яй-яй. Куды ні кінь на гарачку, свет клінам сышоўся, а ў мяне вунь на Мірона ананімка. А вось з табой, дзядуля Фядосік, у нас размова наперадзе. Наперадзе. Толькі запамятай, дзядуля. Я ананімак не чытаю. Тут чалавеча скарга, крык душы, ты зразумей гэта крык душы, ну, адным словам. Гэтыя скаргі страшней атруты. Так. Ну, і праўда ананімка. Не, якая ж гэта ананімка? Я сам пісаў вось гэтымі рукамі. Так, ананімка. Я, заслужаны ветэран калгаснага ладу Хвядот Канцавы, пакутую ад штодзённых абраз арандатара-кааператара Мірона Гарачкі. У прысутнасці сведак Гарачка абразіў маю чалавечую годнасць, мяне, пенсіянера мясцовага значэння, ордэнаносца, абазваў адстаўной казы барабаншчыкам і пагражаў расправіцца з маёй уласнасцю казой Матыльдай. А сам кулак захрыбетнік эксплуатуе мясцовых гультаёў абібокаў, спойвае неустойлівыя элементы. Не, ну ўсё зразумела, стыль рэдкі. Не, я патрабую расследавання. Я хады-выхады ведаю, старшыня, гэта ты тут у калгасе стварыў умовы для росквіту аднаасобнай фермы. Хутар у цэнтры калгаснай вёскі, ты што ты? Вось яны, удзячнасць і адплата. Ага. Ты, Мірон, сядь, не мітусіся. Сяду, сяду, зараз сяду я. Эй, сядзеш, далі бог сядзеш, даўно турма па табе плача. Я спакойна сплю, дзядуля, спакойна, сумленне ў мяне чыстае, запомні. А, вось нутро ў цябе гарачка. Уласніцкая, сваю выгоду ва ўсім бачыш. Я пакуль народны калгас працую. Ці мо вам больш даспадобы вось так, як усе робяць, абы з рук? А рвацтва гэта, а не праца. Спекуляцыя на часовых цяжкасцях. Рвацтва? Так, калі вы, шаноўны, нешта разумееце ў эканоміцы, давайце падлічым. Вось, калі ласка, мой калькулятар. Так. Ну. Так, дзяржава за кожны кілаграм ялавічыны прыплочвае калгасу 5 рублёў. 5? Табе 5, 5. 5, так. Я даю дзяржаве мяса ў два разы таннейшае. Дык хто дзяржаву рабуе? Я? Ага. Аграпром новоявлены. Адзін дасужы ды не дужы. От калі патроху, ды ўсе разам. Дзядуля, ну ўчарашнім жывеш. Госпадзі, думаеш, твая каза харчовую праграму вырашыць? Ай, чуеце, людцы, мая каза яму паперак дарогі стала, а? Вы чулі? Сямейны падрад многае зможа, а талако і бацьку біць лёгка. На хутар пацягнула, на аднаасобны надзел. І так, чуў, зарабляеш больш старшыні. Не, так не выйдзе. Вучыш, вучыш которого маладога біранняга, а ён толькі да сябе горне. Ай, яно так. Ну, так. Адна курыца ад сябе грабе, ага. А гэты воўк у чараду трапіць, паўчарады зарэжа, без ножа зарэжа. Чалавек павінен перспектыву сваёй працы бачыць. А вы Сённяшнім жывяце вы пажыўцы з партфелямі, чорт бы вас. Я ніколі не вылічваў, што прынясе выгаду, а што не. Пра людзей думаў. Конечно. Каб і клуб, і мастацкую самадзейнасць, і стадыён. А ты не задаволены? Не. От каб парнікі пабудаваў. Так, і парнікі, і халадзільнік, і гароднінасховішча. Ну не можа без іх гаспадарка існаваць. А у вас на адно хапае розуму. Вот медалі на грудзі прышпіліваць. Вот і ўсё. Не ты вешаў, не табе і лічыць нашы ўзнагароды. А вочы завідушчы, рукі заграбушчы, што табе ўжо? Узнагарод захацелася? Ай, а за што ж гэта табе, за што? Вон якім плотам свой хутар ад людзей адгарадзіў, а? Спакон вякоў працавіты не хацеў ісці ў суполку з абібокам, з п'яніцай, з пустабрэхам. А з табой, дзядуля, я на адным полі не стаў бы працаваць. А я ж гэтыя землі у 30-м у адно абагуліў. Лапік да лапіка збіраў, вучыў людзей калектыўна гаспадарыць. А ты вось, ты чаму вучыш? На што замах робіш, сукін сын? Сена вунь нацягаў поўны хлеў з калгаснага луга. Сена рэквізуем. Адправім на калгасную ферму. Што? А вот, Так. не нюхаў, не ты нарабіў, не ты і рэквізуеш. О, вот дажыліся, кукіш пад самы нос, а? Маўчаць! Я пры выкананні, за абразу пад суд пойдзеш. Так, прапаную скласці акт і падпісацца ўсім прысутным. Так, зараз. Раённая пракуратура? Старшыня калгаса Замошша трубуе. Патрэбна тэрмінова накіраваць следчага. Непрацоўныя доходы, скойванне неўстойлівых элементаў, адкрытае хуліганства. Што? Ведаеш, выязджай сам на месца, разбярэшся. Вось так, грамадзянін Гарачка. Вамі зоймуцца следчыя органы. Ну, прыём, шаноўны, з непрыемным пахам культу. Гэта у вас атрымліваецца, на гэта розуму хапае. Прыкрыем уласніцкую ферму з дапамогай пракурора. Ну, усё на сілу спадзяешся, шаноўны, на горла, вот, на кулак, на міліцыю. Жывяце, як у сне. Эх, узвалілі на свае ўласныя плечы калгас, як той мяшок з дзіркамі, і цягнуць небаракі. Але таго не бачыш, не хочуць бачыць, што з мяшком тым неладнае, адусюль сыплецца з прарэхаў. Страты, крадзеж, прыпіскі на вачах і з ведама саміх гаспадароў. З такімі мне не па дарозе, вось так. А я наадварот да старшыні. Што ў цябе, Васіль? Прыйшоў зваць у палац на рэпетыцыю. Добра, іду. Вось, старшыня, паглядзі, што там творыцца на сцэне, а? Не тое, што ў жыцці, зусім не тое. Божухна міласэрны, зразумей і дапамажы. Жыццё наладзілася, ёсць і хлеб, і да хлеба, а шчасця няма. Сям'я ў сына распадаецца на вачах. І ўсё яна абстрычка гарадская. Хвастом верціць, круціць, лыткамі трасе, грахаводніца. Мужыкі за ёй гайнёй бегаюць. Ой, сорамна і горка прызнацца ў тым, і крыўдна за дзіцё сваё крэўнае, за Мірона майго, за ўнучка свайго немаўлятка неразумная. Ад сябе ж адрываем маё, як з кулі годзім, дагаджаем, а ўсё нядобра, ўсё не так. Ой, і чаго вы ў поцемках? Няўжо моліцеся? Надумаліся на старасці. Малілася, хацела, каб Бог пачуў маю просьбу, каб зірнуў на нашае няшчасце. І які ж то у вас няшчасце? У хаце парадак, на здароўе не наракаеце. А дзе Мірон? А ці ж я ведаю, нявестачка, дзе вас носіць? Ой, як цікава ў клубе сёння было. Сам старшыня прысутнічаў. З раёна прыязджалі. Наш новы спектакль усім спадабаўся. Так, плёскалі, так плёскалі. О, замест таго, каб рабіць, у ладкі плёскаюць, адзін аднаго хваляць. Урочылі, далі Бог, урочылі. Жанчыны, як з пісанай торбай носяцца. Сапсавалі, сурочылі. Мы столькі душы, столькі часу аддалі гэтай пастаноўцы, а вам усё адно. Ага. Сын жа вон адзін бегае, недагледжаны, у час не накормлены. А маці гойсая. Ну што вы кажаце? Дня ёй мала, дык ноч прыхоплівае. Ой, божачкі, ой, божачкі, Вядоцік казаў, што хлопцы збіраюцца дзёгцем вароты вымазаць. Ой, сорам маім сівым валасам. Глядь, глядь, на коленях до тебе ползу. Дитяточка мое, не ганьби нас перед вёскою, не ганьби мужа своего. Ён цябе так кахае, ўсё зразумее, ўсё даруе. Адступіся ад гэтага бяспалага. У вас свая праўда, у мяне свая. Сэрцу не загадаеш. Але перад Міронам няма маёй віны. Ой, ой, святая, святая, бач, святая з палюбоўнікам па-за вуголлем. Чужыя мы з Міронам, не разумее ён мяне. У галаве ў яго зусім іншае. Што ў яго ў галаве? Што? Залатое цялё! І сама ты, цялятка бязглуздая. Тыцкаешся пысай, не ведаеш, за якую цыцку пацягнуць. Цяляткі яму белы свет засцілі і грошы. А ты што? Бясрэбніца! Нічога сёння без капейчыны не возьмеш. Навучыліся і ў вёсцы. Малачка папрасіў, у которага хвораму дудкі не дадуць. Ты на свае рублікі не надта разгонішся. Мне хапіла б. Я не прызвычаілася да роскашы. Ага, не адмаўляешся нешта ад абновак. Прымаеш як належнае і загады даеш, тое дастань, гэта купі. А колькі каштуе і як яго лёгка дастаць, цябе не цікавіць. Гэта яна не цэніць. Табе вот трэба маліцца на такога чалавека, як мой сынок Мірон. Паслаў жа Бог такога гаспадара. Я не так выхавана. Ох, гэта цяперашняе выхаванне. Ды я б вот з кручолак бы припаўзла ў хату гадзюкай, прыгрэлі, дык жарыць. Вось яна плата за нашае добрае. Адно галаве, смачна з'есці, паспаць, пагуляць. За які ж гэта заслугі? Такая пашана, такі гонар. З мяне хопіць. О, Пайду адсюль. Чаго? Каб кавалкам хлеба не папракалі. А гэта, з хаты ж цябе ніхто не гоніць і кавалкам хлеба не папракае. Табе ж адно гавораць: не сарамаці нас перад вёскай, не ўводзь мяне ў грэх. Кіпень мне б твае бессаромныя вочы залью. Ой, божачка вялікі, што ж гэта такое? Ой, сорам які, у пастку трапіў у сваім уласным кабінеце. Супакойся і адчыні дзверы, біць не цябе будуць, а мяне. А мо выкачуць у дзёгаць і пер'е, павядуць па вёсцы. Гэта ты, Мірон? У кабінет, у акно! Я, каханая родная. Для кульмінацыі, ці як там у вас, артыстаў, кінулася палюбоўніку ў абдымкі, а муж тут як тут. О. Ты падслухоўваў, падглядваў. Ды не, я выпадкова праходзіў. Цікавая гамонка ішла у вас. Вымушаны быў дачакацца фіналу. Ці як у вас там, развязкі. Эй, галава калгаса, чаго стаіш, як мыла з'еўшы? Адчыняй, дзверы выламаю. Эй, ты зараз, я зараз. Ключом ніяк не траплю ў замок. Оказали, старшина, у конторы выники подводят. Выники наши, не дурни мы, что ли мы-то Виктория хочешь? Ай, казалі ж людзі, казалі, а я і не верыла, пакуль сваімі вачыма не ўбачыла. Сучка пацягучая! Па завугольным, па цёмных кутках, па начах. Начальніцкіх кабінетах. Ну, ой, свая Мае валасы! Вось так! Генеральная рэпетыцыя! Свякруха ўчапілася ў нявесту! Божачкі мае, дапусціце! За гэта яе змяю забіць мала! Кабяліна, кабяліна, які ж гэта старшыня, гэтак маладую жанчыну зганьбіць! Пры жывым мужу! Ох, і гэта ж грэх і распуста. Ай, цётцы мае міленькія, што ж гэта робіцца? Праўчыць трэба, блудзіны месца ведай! От табе бездакорная рэпутацыя! Муж там, а ён там, бач! Ой, гляньце. Тут я, тут. А, о! За кніжнай шафай стаяў. А што гэта? Ціха! Ціха, людзі! Ну чаго крычыце вы? А ну ціха вы! Мы важныя справы вырашаем. А вы да чаго дадумаліся? О, і ты з імі, маці. Ай, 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 ай. Сцэну разыгралі, а я слухала і пазірала з задавальненнем. Вельмі нядрэнна. У вас, бачу, шмат здольных людзей. Ай-яй-яй-яй, божачка мая, яна яшчэ смяецца, людцы добрыя. Яна смяецца. Памяць табе адбіла за ўсё наша добрае. 5 гадоў кармілі, адзявалі, насіліся, як дурні з пісанай торбай, і вось яна ўдзячнасць. Мужык суму грашыць, баба сытасці. Ай, справа зямная, грашыць не касіць, пуп не баліць. Хопіць сарамаціць! Хопіць! Усе прэтэнзіі да жонкі я прымаю, як муж. І пры мне прашу да жонкі без абраз. Сорам які, сорам які, людцы! А маму я міленькі! Сіл маіх няма болей цярпець гэткі сорам. Усё, пайду Ай. адсюль, пайду. Ах ты! Ах ты! Тьфу! Хоць плюну ў твае бессаромныя вочы, нявестачка. Ой, а ой, Ой, ты, у грудях пуста. Балюча, ой. Ой, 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 усё высохла, згарэла. Маці, маці! Ой. Што з табою? Маці! Доктара! Хутчэй, доктара! Доктара, давайце! Паралюш. Ну? Яе разбіў паралюш. Я нічога не бачыла, нічога не бачыла. Усяго толькі сакратарка я. Людзі, гляньце, гарыць нешта! Пажар, людзі! Дзе пажар? Гарачка, гарачка. Ой, Мірон, Мірон, за якія нашы грахі такое няшчасце? Усё рушыцца, з дымам агнём ідзе. Сям'я, Ліда, рушыцца. Спадзяванне на шчасце рушыцца. І браму, браму дзёгцем нехта вымазаў. Ой. Дзе мая сякера? О, гэта ж, мусіць, сена ў хляве бабці загарэлася, а? Нацягаў хлеў, закідаў. Адной іскры дастаткова. Бог даў, Бог і ўзяў. А, к черту, к дьяволу, уласніцкае семя. Не проживется у нас арендатор-кооператор. Свае ж люди не дадуць. Ну, пайшлі, Матыльда. Эх, пайшлі. Прагучаў радыёспектакль «Паралюш» паводле аднайменнай п'есы Анатолія Андруховіча. Выканаўцы народны артыст Беларусі Віктар Лебедзеў, заслужаныя артысты рэспублікі Віктар Манаеў і Сяргей Журавель, Артысты Аляксандр Ждановіч, Раіса Астрадзінава, Сяргей Кулікоўскі, Уладзімір Корпус, Аляксандр Курловіч, Юрый Кухаронак, Кацярына Доўнер. Рэжысёр Зінаіда Паўлоўская, гукарэжысёр Ларыса Гаршунова, год запісу 1992.